He's playing some games, the worst he recalls. He's gonna find out which one sucked the most balls. The angry video game nerd is here. Oh, he's making a list and checking it twice. He's gonna go home and eat chicken and rice. The angry video game nerd is here. He hates the games that stink. He knows which games to break. He just might even hate them all, 'cause he's mad for fucking sake. You better watch out, don't give these games a try. You better not play them, he's telling you why. The angry video game nerd is here. Вітаем на чарговым святатацкім калядным курвафэсце. Значыцца, 2 гады таму я пагуляў у купу біблейскіх гульняў. Ага, ці можете паверыць, што іх насамрэч яшчэ больш? Тыпу, хто робіць відеагульні, заснаваныя на Бібліі? Навошта гэта? Гэтыя гульні смокчуць сраку. Калі б я быў богам, я б быў у гневе. Спачатку, давайте паглядзім на Exodus, Journey to the Promised Land. Што гэта халера? Каб пачаць гульню, калі ласка дачакайце 9 ўспышак на экране тэлевізара? Уключыце, калі ласка, пачакайце 7 секунд перад тым, як выключыць і ўключыць? Вау, даволі шмат інструкцый, каб запусціць чортаву гульню. Вы гуляеце за Маісея. Мяркую, на шляху ў зямлю абяцаную, яму трэба прайсці скрозь лабірынты, абстраляць усё літарамі W і сабраць мяхі з літарамі M. Я не ведаю, што тут сказаць. Гэта проста галаваломка. Гулябельная. Па сутнасці, трэба сабраць вызначаную колькасць прадметаў, каб з'явіўся выхад. Я нават не ўпэўнены, што гэта за прадметы, але ў асноўным гэта азначае, што трэба раскрыць кожны квадрат. Ох, наколькі ж тут гэта не патрэбна? Гэта сапраўды адна з тых гульняў, для якіх патрэбны турбакантролер. Значыцца, з'яўляецца выхад, вы ідзеце туды, а пасля атрымліваеце кучу пытанняў па Бібліі, накшталт. Кароль Егіпта загадаў габрэйскім акушэркам забіць немаўлят хлопчыкаў, забіць усіх немаўлят. Забіць усіх немаўлят? Я гуляю гульню на Nintendo, у якой сказана забіць усіх немаўлят? І ведаеце што? Гэта няправільны адказ, таму відавочна, што яны гэта прыдумалі. Забіць усіх немаўлят. Значыцца, за кожны правільны адказ да пытання вы атрымліваеце сюрпрыз Біблію, пасля атрымліваеце гвалтоўную карціну, дзе кагосьці хвошчуць, а пасля пераходзіце на наступны ўзровень. Ох, як манатонна. Відавочна, што я праходжу ўсю дарогу ў цэнтр. Ох, не, цяпер мне трэба прайсці той жа шлях назад. Ох, трасса, курва. Это цирк. Цяпер я вяртаюся, скончваю ўсё гаўно, што трэба зрабіць. О, ну мяркую, мне трэба ўзяць пытальнік. І што далей? Дзе выхад? Ох, ён там ззаду? Божухна. З мяне досыць гэтага гаўна. Добра, далей паспрабуем. Ну а Зарк? Хіба раней мы не гулялі ў яе? Памятаеце, у Bible Adventures былі 3 гульні, адной з якіх быў Ною Каўчэг, тое тупое гаўно, дзе збіраеце слупы з жывёл. Потым, канешне, была знакамітая Super Noah's Ark 3D, адзіная неліцэнзійная гульня на Super Nintendo, якая аказалася клонам Wolfenstein, дзе вы ходзіце і страляеце па казлах. Дык цяпер мы маем яшчэ адну гульню, заснаваную на Ноевым Каўчэгу. Але нечым яна вельмі адрозніваецца. Што гэта? Яе сапраўды ліцэнзавала Nintendo. Хто яе зрабіў? Добра, цяпер мне сапраўды цікава. Добра, хто мог падумаць, што яна сапраўды будзе нечым вартым? Ну, яна выходзіла толькі ў Еўропе, то бок яна ў фармаце PAL і ў яе немагчыма пагуляць на амерыканскіх Nintendo, калі толькі ў вас няма мадэлі з гнездом зверху. Яна чытае ўсё. Гульня неблагая, але курва дзіўная. Чаму тут у часы Ноя карэнныя амерыканцы, і чаму ён ператвараецца ў рыбу? Калі б ён і ўсе жывёлы маглі ператварацца ў рыб, то Каўчэг, курва, ім быў бы не патрэбны. Таксама, у асноўным гэта боль у срацы, бо ворагі могуць забраць палову полоскі жыцця адным ударам. Нават найдрабнейшыя, накшталт пчол, забіраюць амаль усё жыццё. І тут шмат рэчаў, якія зусім нельга кранаць, бо інакш адразу памрэце. Ад гэтага амаль няма сэнсу ў палосцы жыцця.
Таксама ёсць схаваныя бонусныя этапы, але калі знойдзеце такі, то не верніцеся назад. Бо замест таго, каб вярнуць вас туды, дзе вы спыніліся, яны вяртаюць вас у пачатак узроўню. І гэта поўнае гаўно! Але агулам я хаця б нават здольны назваць гэта гульнёй. Добра, што далей? Джошуа. Выглядае весела, правда? Ох, не. Хіба не выглядае знаёма? Это тая ж самая Exodus. Ну, яна выкрэслівае сябе са спісу. Які сэнс абмяркоўваць тую ж гульню яшчэ раз? Адзіная розніца тое, што вы Ісус, наколькі я разумею, і што тут ёсць голас. Але яшчэ больш дзіўна, што гэтая гульня копія гульні, якая копія іншай гульні. Crystal Mines. Чорт! Ну, вось урок гісторыі. Color Dreams была кампаніяй, якая рабіла ўсе гэтыя неліцэнзійныя гульні на Nintendo. Накшталт Captain Comic, Secret Scout і Raid 2020. Паглядзім на яе ў 2020. Карацей, Color Dreams з нейкай прычыны вырашылі, што хочуць рабіць гульні па Бібліі. Гэтым разам пад назвай Wisdom 3. Важнае тое, што яны перапрацоўвалі некаторыя старыя гульні Color Dreams і дадавалі хрысціянскую тэматыку. Напрыклад, тут у нас Menace Beach, якая ператварылася ў Sunday Funday. Давайте паглядзім. Вось Menace Beach. Па сутнасці вы нейкі малы на скейтбордзе, які спрабуе ўратаваць нейкую дзяўчынку. Гульня пакутуе ад жудаснага кіравання, нікчэмнага радыуса атакі і самага разражняльнага дызайну ўзроўню, які я калісьці бачыў. Але самае цікавае ў гэтай гульні тое, што кожны раз паміж узроўнямі вы бачыце вашу дзяўчыну, якая просіць уратаваць яе, і штоraz на ёй знікае значная частка адзення. Калі гуляў у першы раз, то нават не зразумеў, што адбываецца. Яна кажа: «Я тут так доўга, што мая адзежа пачала гніць». Сур'ёзна, гэта адзінае тлумачэнне. Я думаю, што яна памерла ад голаду да таго, як яе адзенне пачало б гніць. Але вясёлае тут тое, што гэта надзіва эфектыўны спосаб прымусіць вас гуляць, бо проста дзеля цікавасці вы задумваецеся. Як шмат яе адзення знікне? Тыпу, гэй, у нас тут жудасная гаўна гульня, але тут дзяўчына, якая распранаецца, таму працягвай гуляць. Як з гэтага атрымалася гульня па Бібліі? Ну, давайте даведаемся. Пачынаем Sunday Funday. Магчыма, вам будзе цікава. Гэта самая апошняя гульня на NES. І яна выйшла ажно ў 1995. Ох, не, тут 3 гульні. Ой-ой, давайте паспрабуем усе. Вось Fishfall. Добра, вы рука, якая спрабуе зловіць рыб, якія падаюць, і закінуць іх у лятучы кошык. Якім чынам гэта звязана з Бібліяй? Як лоўля рыб на парашутах і кіданне іх уверх у электрычнага вугра? Уверх у электрычнага вугра звязаныя з Бібліяй. Вох, добра. Вам закідваюцца радкі з Бібліі. Цяпер гэта цалкам мае сэнс. Добра, паспрабуем For Him. Што? Гэта караоке? Ох, ды ладно. Цяпер, калі я згубіў час на гэта ўсё, давайте пагуляем у Sunday Funday. Ну, яна ідэнтычная Menace Beach. Просто паглядзіце на галоўны экран. Гэта тая ж самая гульня. Ну, некалькі невялікіх адрозненняў ёсць, але разбяром іх па ходзе справы. Замест таго, каб ратаваць дзяўчыну, вы нават не паверыце, калі я скажу вам, вы спрабуеце дабрацца ў нядзельную школу. Ага. Дык вось, мала таго, што гэта найдурнейшая ідэя для гульні, пра якую я чуў, я яшчэ не разумею, чаму гэта так цяжка. Хто гэтыя злыя атэісты, якія не хочуць, каб вы трапілі ў царкву? Пагана ўжо тое, што ўвесь горад спрабуе спыніць вас. Але што не так з лятучымі клоунамі, старымі жанчынамі, якія вылазяць са скрынь, і жывёламі, якія вылазяць з каналізацыі? У чым праблема гэтага хлопца? Тыпу, чаму ўсе хочуць, каб ён памёр? Я б сказаў, што яго даволі цяжкі дзень. І вясёлае тут тое, што ён дабярэцца да царквы і нават не ўзгадае пра гэта. Тыпу, ой, што вы рабілі ў гэтую нядзелю перад царквой? Вох, ну я лётаў на балоніку, які я забраў некага клоуна, а пасля я прайшоў каналізацыю і пабіў кучу вадаправодчыкаў, заскокнуў на нейкую жабу і паскокаў на кучы спружыны іншым гаўне. Пасля я кінуў бомбу і адарваў курва нейкаму хлопцу твар. Так, паглядзіце на твар. Вох, божа, як жа люта. Цяпер, замест дзяўчыны, якая распранаецца, вы атрымліваеце гэтую прыкрую суку. Тягні сваю страйку ў нядзельную школу. Яшчэ адзіная рэч, якую я заўважыў, гэта што змяніліся некаторыя ворагі. Ніндзя цяпер дзеці, і гэтыя Элвісы цяпер водаправодчыкі. Магчыма, ніндзя былі занадта жорсткімі, а д'ябальскі рок-н-рол Элвіса быў зашмат для рэлігійнай гульні. Але ўсё астатняе ідэальна пасуе.
Чаму раз, як вы кагосьці забіваеце, вылятае птушка, і чаму ўсе ператвараюцца з белых у чорных? Нейкі Майкл Джексон наадварот. Вашая атака такая нікчэмная. Выглядае, што трэба працягваць ездзіць праз людзей, націскаючы на кнопку. І я не мог зразумець правільны час для гэтага. Гэта проста ўдача, патрапіце вы па іх ці не. Усё адно, што вам рабіць? Проста катацца навокал? Паглядзіце, я ўсё яшчэ спрабую трапіць па хлопцу. Нарэшце! Ох, курва. Яшчэ адна шалёная рэч, што пастаянна цямнее. Падаецца, што я часта сустракаюся з гэтай праблемай у гульнях апошнім часам. Як жа гэта раздражняе? Вам трэба біць па выключальніках, каб у пакоі было светла. Ох, ды ладно, трап па чортаму выключальніку. Ох, што за хуйня? Ох, блин. Я сапраўды ненавіджу гэтыя спружыны. Я толькі спрабую спусціцца і пайсці направа, але не магу зрабіць гэтага. Ох, халера. Ох, божа! Калі вы не хочаце, каб спружыны вас адкідвалі, яны гэта робяць. А калі хочаце, то не робяць. Што за хуйня? Чаму яна мяне не адштурхнула? Таксама ёсць гэтыя квадраты, праз якія вы падаеце скрозь трубы. Я не разумею, што гэта азначае. Некаторых ворагаў можна забіць толькі бомбамі. І прымусіць іх стаць каля бомбы да дурасці цяжка. Давай! Ну, канешне, ён не падыдзе. Добра, вось, цудоўна. Ён іржэ. Яго чакаюць 2 бомбы, каб узарвацца, і ён звальвае. Добра, вось яшчэ адна. Канешне ж, ён проста праходзіць міма яе. Вось, курва. Добра, паглядзіце, цудоўна. Я заграз. Мне патрэбны балонік, каб пераляцець яму, але мне трэба вярнуцца, каб узяць балонік. Шкада, што не магу высока заскочыць. Значыць, час для самагубства. Вось у чым праблема. Гэтага малого выступу не павінна быць тут. У ім няма сэнсу, бо як толькі вы туды трапляеце, то захрасаеце. Курва, забярыце мне ад бомбаў. Я ненавіджу гэтыя ебаныя спружыны. Ох, мне пашчасціла. Я іх, курва, ненавіджу. Яны тут найгоршыя. Трасса! О, гэта гульня так раздражняе. Паглядзіце на гэта. Я трапіў у паску ў нейкай трубе. Дарогі ўніз няма. Я спрабую спусціцца на зямлю і прайсці знізу, але тут ябаная спружына. Потым яшчэ гэты сраны выключальнік, праз які ўсё цямнее. Мяне нясе па ўсім наваколлі. Блин, проста спусціся! Курва! Я здзіўлены, гэтая гульня сапраўды вельмі цяжкая. Адна з найцяжэйшых, у якія я гуляў. У асноўным праз вось гэтае гаўно. Вы мусіце скокаць па кучы спружын. Некаторыя штурхаюць уверх, некаторыя ўніз. Сэнс у тым, каб не кранаць тыя, што штурхаюць вас уніз, інакш памраце. Але відавочных адрозненняў няма. Яны ўсе выглядаюць аднолькава. Спачатку ідзе шаблон. Уверх, уніз, уверх, уніз, уніз. Вельмі добра. У выніку гульня, курва, дурыць вас, што ёсць нейкі шаблон, і пасля проста выкідвае вас. Але ўхіліцца з спружын уніз амаль немагчыма. Ёб вашу! Нахуй гэтую гульню, нахуй гэты ябаны кавалак гаўна. Ох, блин, у мяне атрымліваецца. Абасрацца, сапраўды магу зрабіць гэта. Курва! Ачмурэць. Добра, ну дастаткова з гэтай гульнёй. Час скончваць з усім гэтым. У мяне ёсць нешта, што сарве крышку гэтай бочцы з гаўном. Час пстрыкнуць выключальнік гаўна, завесці будзільнік дыарэі, гульні па бібліі на CGI. Так, мы жывём на краі. Хутчэй жывём праз малітвы. Спачатку ў нас Moses The Exodus. Шчыра кажучы, тут няшмат можна сказаць. Па сутнасці, гэта адукацыйная праграма з некалькімі гульнямі ўнутры. Першая Pyramid Pursuit. Гэта галоўная гульня. Па сутнасці вы даследуеце піраміду. Гэта гульня нават і націсне, але не добра, якая прымушае вас думаць. Тут гэта не трэба. Яна прама тлумачыць, што вам трэба рабіць. Ідзі сюды, ідзі туды. Галасы найхуёвейшае гаўно, што вы пачуеце ў сваім жыцці. I'm an idol worshipped by many. There's someone downstairs who worships me. Гэта што, робот? Але дазвольце мне хутка правесці вам тур па ўсім астатнім. Спачатку у вас анімацыйная гісторыя пра Маісея. Moses trusted God. He knew that no matter what, God would take care of him. Пасля у вас раскажы яшчэ, што па сутнасці проста болей гістарычных урокаў пра Біблію. The time of Moses, a sacrifice might be an animal like an ox. Потым у вас Біблія, дзе проста пісанні з Бібліі. Потым у вас гульнявы пакой. Першае, што вы заўважыце, гэта падпявай. Гэта проста куша караоке песень.
Але скажыце мне, чаму на сцяне графіці Маісей і я? Потым галаваломка з перасоўваннем. Няма чаго сказаць. Потым расфарбоўка. І вось дзе пачынаецца сапраўдная срака. Гэта нібы Mario Paint, але дзе вельмі цяжка кіраваць. Сур'ёзна, указальнік скокае па ўсім экране. І што халера адбываецца тут? Праказа? Як міла. Потым гэтае гаўно са з'яднаннем кропак. Калі прапусціце кропку, то з'явіцца гэты раздражняльны голас. Whoops. Калі трапіце ў кропку, то атрымаеце раздражняльны голас. Yippee! І гэта ніколі курва не спыняецца. Yippee! Yippee! Whoops! Yippee! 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 Whoops! Yippee! Гэта сапраўды абавязкова? Ты поеды што, курва, ляснутыя? Ну, прынамсі, гэта амаль усё, што можна сказаць пра гэта. У іншых дзвюх гульнях тое ж самае. У іх усіх тыя ж галаваломкі, караоке і ўсё астатняе. Адзінае сапраўднае адрозненне – галоўныя гульні. У David and Goliath гэтая настольная гульня. You've landed on Goliath Square. That'll send him back. У гэтым няшмат сэнсу, бо вы ніколі не бачыце дошку цалкам, таму вы не ведаеце, дзе Галіяф. Гэта як калі б вы гулялі ў Манаполію і уткнуліся ў гульню тварам. Вы ніколі не ведаеце, што адбываецца. У апошняй гульні Story of Samson ёсць гульня пад назвай Riddler's Race. Дык што, у Бібліі быў загаднік? Я не ведаў гэтага. Значыць, па сутнасці вы арфіст, які ідзе граць на вяселлі Самсона. Але шмат людзей пераследуе вас, і калі яны вас ловяць, вам трэба адказаць на загадку па Бібліі. Ага. Гэта ўсё. Добра, ну лічу, што з мяне досыць. Засталося не так шмат гульняў па Бібліі ці таго, што можна кваліфікаваць як гульню. Ёсць адна на геймбой пад назвай The King James Bible. Яна надзвычай рэдкая, але ўсё, што там ёсць, гэта літаральна ўся Біблія на картрыжы геймбоя. Таму я праведу рысу прама тут. Ну, вясёлых свят і ўсяго гэтага добрага гаўна, усім вясёлых каляд і ўсім курва дабранач. He's playing some games, the worst he recalls. He's gonna find out which one sucked the most balls. The angry video game nerd is here.